Маёмасныя справы, шляхецкія дамовы, сплятенне радаводаў. 75 гадоў гістарычную памяць Брэшчыны і яе жыхароў захоўвае дзяржаўны архів вобласці. Вывучаць яго нетры адправілася Марыя Вячорка. 1919 менавіта гэтым годам датуюцца самыя першыя дакументы ў гэтых памяшканнях, а іх тут дзясяткі тысяч. Захоўваюць парадак гэтай велізарнай колькасці дакументаў супрацоўнікі дзяржаўнага архіву Брэсцкай вобласці. У архіве 4 аддзелы, і для кожнага з работнікаў дзень пачынаецца па-свойму. Хтосьці распрацоўвае каталогі і вопісы, хтосьці забяспечвае захаванасць дакументаў, паляпшае іх фізічны стан. Яшчэ ў савецкія часы асабліва каштоўныя дакументы фатаграфавалі і захоўвалі на плёнцы. Зараз архівісты пайшлі яшчэ далей, каб пазбегнуць пагаршэння стану дакументаў, іх пераводзяць у лічбавы фармат і захоўваюць на дысках. Дакументы нашы вельмі востребаваны. Канешне, найбольшай папулярнасцю пользуюцца самые старые документы, так называемые, это период польский, период оккупации, послевоенное развитие интересует. Ну, а спрос на документы, скажем так, более современные, 80-х, 90-х, 2000-х годов, конечно, наступит спустя несколько десятков лет. Студенты, выкладчики, журналисты, краязнаўцы. Читальные залы архива николи не пустуют. Сюды приходят, каб знайсці звестки об своих продках, маёмасці, месцы жыхарства. Дапамагают у гэтым 34 архивные работники. Коллектив архивистов сапраўды згуртаваны, тому и на святкаванне 75-годзя архивной службы у облвыканкаме собрались работники з усёй в области. Сярод іх Лидия Романович. Архивную службу яна нясе амаль 50 годов. И это один и подобный приклад у республики. По словам Лидии Рыгоровны, коллектив для ее – это семья, а архив не просто место работы, а бесценный скарб, подых эпохи и машина часу. Каждый день – это день каких-то открытий, обязательно. Потому что сколько бы человек ни работал, открываешь документ и вот видишь то, чего, к чему ты еще не прикасался. Тут шануюць традыцыі і глядзяць у будучыню. У 2014-м архівы в области закупалі стэлажы і камп'ютары, усталёвалі сігналізацыю. Новыя плошчы з'явіліся ў Барановіцкім і Пінскім зональных архівах. Наша задача – правильно отобрать эти документы, учесть их правильно, сохранить для будущих поколений многие года, потому что срок хранения документов в архивах постоянно, то есть это вечное хранение. Праца архивистов, безумовно, вельми отказная, и покуль яны заховывать для нас тысячи документов, мы заховываем веды про свои корани и историю. Мария Вячорка, Тиграна Капян, областные новины, Брест.